Сёння мы разбяром адну з самых, напэўна, драматычных гісторый у раннім ісламе. Гэта бітва Калярова. І ведаеце, гэта значна больш, чым проста ваенная хроніка. Гэта гісторыя пра тое, як цэлая супольнасць апынулася літаральна на мяжы знішчэння, і як звычайная, здавалася б, аблога ператварылася ў сапраўднаднае выпрабаванне веры. Проста уявіце сабе гэтую карціну. Ля сцен Медыны стаіць 10-тысячная армія. Гэта велязарны, магутны саюз розных плямёнаў, і мэта ў іх адна – сцерці горад з твару зямлі. А хто ўнутры? Усяго 3000 абаронцаў, і гэта ўключаючы жанчын, дзеці, старых. Суадносіны сіл, проста катастрафічныя. Вось гэтая цытата з крыніцы, яна, мне здаецца, вельмі дакладна перадае ўвесь той жах, што панаваў у горадзе. Страх быў настолькі моцным, настолькі усеаб'емным, што людзі пачалі сумнявацца абсалютна ва ўсім, нават у абяцаннях самога Бога. Гэта ўжо быў не проста ваенны канфлікт, а глыбокі крызіс веры, які разгартаўся ў рэальным часе. Итак, першы раздзел – горад у аблозе. Усё вісела на валаску. Менавіта так можна апісаць стан Медыны. Горад апынуўся ў пастцы, цалкам адрэзаны ад знешняга свету, для гэтай маладой супольнасці гэта быў, па сутнасці, момант ісціны. Як сцвярджаецца ў апавяданні, яе будучыня была пад вялікім пытаннем. Гэта было выпрабаванне на трываласць для ўсіх і кожнага. Добра, перайдзем да другога раздзела – саюз плямёнаў. Натуральна вызнікае пытанне. А як навогул такая велізарная, такая разнашэрстная армія апынулася ля сцен аднаго горада? Зразумела, што гэта не адбылося за адзін дзень. За гэтым стаяла доўгая і складаная гісторыя канфліктаў, помсты і, канешне, палітычных інтрыг. Як сцвярджаецца ў крыніцы, гэты ланцужок падзей пачаўся з канфліктаў з двума яўрэйскімі плямёнамі, якія жылі ў самой Мядзіне. Спачатку быў інцыдэнт на рынку, які прывёў да выгнання племені Бану Кайнука. Потым племя Бану Надзір абвінаватылі ў змове з мэтой забойства прарока, і гэта таксама скончылася іх выгнаннем. І вось менавіта іх лідар, апантаны прагай помсты, і стаў, скажем так, архітэктарам гэтай магутнай кааліцыі. Склад гэтага альянсу быў, ведаеце, вельмі неаднародным, такая грымучая сумесь. Бану Надзір выгнаннікі хацелі адпамсціць. Курайшыты з Меккі вету былі давнія прынцыповыя ворагі. А качавое племя Гатфан, паводле апавядання, наогул проста нанялі, ім паабяцалі гадавы ўраджай фінікаў. Але самая небяспечная частка плана была ў іншым. Гэта здрада знутры. Племя Бану Курайза, якое жыло ў Медзіне і мела мірную дамову, пераканалі нанесці ўдар у спіну. Суткнуўшыся з такой армадай, абаронцы прынялі абсалютна геніяльнае і нестандартнае рашэнне. Ідэю, дарэчы, прапанаваў Салман Аль-Фарсі, перс, які ведаў ваенныя тактыкі, невядомыя ў тагачаснай Аравіі. Яны проста выкапалі роў вакол адкрытых частак Медзіны. Гэта стала поўнай нечаканасцю для нападаючых, і галоўная сіла кавалерія аказалася абсалютна бездапаможнай. Простая, але такая эфектыўная перашкода. Такім чынам, трэці раздзел – вайна на два фронты, вораг звонку і знутры. Аказалася, што фізічная бітва Калярова – гэта была толькі палова справы. Пакуль воіны стрымлівалі ворага на знешнім перыметры, унутры гарадскіх сцен разгарнулася іншая, не менш жорсткая вайна, псіхалагічная. Это была барацьба са страхам, сумневамі і пагрозай зрады. І вось Медзіна апынулася ў смяротных цісках. З аднаго боку, за ровам, 10 000 воінаў, якія проста чакаюць моманту для штурму, а з другога, унутры саміх сцен, атруйная атмасфера страху, якую пастаянна падагравалі так званыя крывадушнікі. І плюс да ўсяго, рэальная пагроза ўдару спіну ад племені Бану Курайза. Крыніца надае гэтай унутранняй пагрозе асаблівую ўвагу. Гэтых людзей называюць мунафікун або крывадушнікі. То бок вонкава яны былі часткай супольнасці, але ў крытычны момент іх сумневы і страх выліліся ў актыўную дэструктыўную дзейнасць. Іх роля ў падрыве маральнага духу горада была насамрэч ключовай. І метады ў іх былі, скажам шчыра, вельмі эфектыўныя. Яны хадзілі сярод людзей, сеючы паніку. Распаўсюджвалі чуткі, што ўсё страчана, што параза непазбежная. Яны адкрыта сумняваліся ў абяцаннях перамогі, высмейвалі іх. Па сутнасці, яны сталі такім унутраным голасам варожай прапаганды, працуючы на разбурэнне знутры.
Просто паслухайце гэтую фразу, якую крыніца прыпісвае аднаму з іх. Яна выдатна паказвае прорву паміж адчайнай рэальнасці аблогі і абяцаннямі прарока аб нейкіх будучых перамогах. Для многіх у той момант гэтыя абяцанні здаваліся проста недарэчнымі, нават здзеклівымі. І вось 4 раздзел. Цудоўная бура, боскае ўмяшанне. У самы змрочны момант, калі ўжо здавалася, што горад на мяжы краху, што маральны дух канчаткова зломлены, адбываецца нешта неверагоднае. Рэзкі, абсалютна нечаканы паварот. Гісторыя пераходзіць да сваей кульмінацыі, якая апісваецца ўжо не як вынік ваеннай хітрасці, а як прамое боскае ўмяшанне. Сітуацыя была крытычная. Абаронцы знясіленыя. Унутраная здрада вось-вось павінна адбыцца. А велізарная армія проста чакае свайго часу. Ну, здавалася б, ніякіх надзеяў. Што магло змяніць ход падзей у такіх, па сутнасці, безнадзейных умовах? Паводле апавядання, адказ прыйшоў літаральна з неба. Каранічныя вершы, якія цытуюцца ў крыніцы, кажуць пра шалёны лядзяны вецер і пра нябачныя войскі, пасланыя Богам. Гэта ўжо не было пытаннем ваеннай тактыкі. У крыніцы гэта апісваецца выключна як цуд. І наступствы гэтай буры для саюзнікаў былі проста катастрафічнымі. Уявіце сабе гэтую сцэну. Халодная, цёмная аравійская ноч. І тут налетае пясчаная бура, якая зрывае намёты, гасіць усе вогнішчы, апускае лагер у поўны хаос і цемру. У такіх умовах працягаць аблогу было проста немагчыма. 10-тысячная армія, дэмаралізаваная стихіяй, папросту разбеглася. Аблога скончылася. Без адзінай вырашальнай бітвы. Итак, апошні раздзел. Урок рова. Выпрабаванне веры. Давайте подвядзем вынікі. Што ж гэта ўсё азначала? У крыніцы гэтая падзея падаецца не проста як ваенная перамога. Гэта было глыбокае духоўнае выпрабаванне для ўсёй суполнасці, якое, нібы лакмусавая паперка, выявіла сапраўдную сутнасць кожнага чалавека. Атрымліваецца, што аблога стала такім своеасаблівым фільтрам, які прасеяў усю супольнасць. Для сапраўдных вернікаў гэта стала найвышэйшым пацвярджэннем іх веры. Для крывадушнікаў – момантам ганебнага выкрыцця іх сапраўднай натуры. Ну а для тых, хто вагаўся і баяўся, гэта быў суровы, але вельмі важны урок пра давер і цярпенне. І гэта, напэўна, ключавая выснава ўсёй гісторыі. Паводле падання, менавіта гэтыя словы прамовілі вернікі пасля свайго выратавання. Страх і сумневы змяніліся абсалютнай упэўненасцю. Цяжкія выпрабаванні не зламалі іх веру. Наадварот, толькі умацавалі, пацвердзіўшы абяцанні, якія яшчэ нядаўна здаваліся нерэальнымі. Ведаеце, уся гэтая гісторыя пакідае нас з вельмі глыбокім